Незаконное обращение зброі застаецца на пастаянным кантролі. Праводзяцца прафілактычныя мерапрыемствы, асаблівая ўвага паляўнічым і тым, хто раней парушаў закон. Дарэчы, сёлета ў 45 чалавек ануляваны дазволы на зброю. Пры гэтым спецыялісты адзначаюць, некаторыя грамадзяне, якія выпадкова знайшлі зброю ці боепрыпасы, пакідаюць іх сабе ў якасці сувеніра. Такія рашэнні могуць прывесці да сур'ёзных наступстваў. Асобная праблема – дзейнасць чорных капальнікаў. У пошуках ваенных артефактаў яны праводзяць незаконныя раскопкі ў месцах баявых дзеянняў, дзе да гэтага часу могуць знаходзіцца небяспечныя прадметы. Нярэдка падобныя пошукі заканчиваются трагично. Для населения, конечно же, хочется напомнить, что избежать уголовной ответственности за незаконный оборот огнестрельного оружия, боеприпасов, взрывчатых веществ возможно только путем их добровольной сдачи в правоохранительные органы. Набыць зброю законна можна толькі пры выкананні шэрагу патрабаванняў. Будучы уладальнік павінен дасягнуць 18гадовага ўзросту, атрымаць адпаведны дазвол, прайсці медыцынскае абследаванне і забяспечыць умовы для бяспечнага захоўвання.